Здравствуйте. Дякую. Паважаныя сябры, дазвольце мне трэцяе пасяджэнне агульнапартыйнай рады грамады вучняў 9 класа аб'явіць адкрытым. Дякую. Дазвольце мне выступіць з прамовай. Паважаныя сябры, мы сабраліся сёння ў гэтым месцы дзеля таго, каб адзначыць вялікае свята для ўсіх чальцоў грамады вучняў. Двухгоддзе стварэння нашага аб'яднання. Дата 1 красавіка 2016 года стала вялікай падзеяй у жыцці ўсёй грамады, у развіцці школьнай дэмакратыі. Менавіта ў гэты дзень на першым устаноўчым з'ездзе фронта нацыянальнай згоды 7 А класа было аб'яўлена аб стварэнні нашай арганізацыі. Сход прыняў рашэнне ісці па шляху будавання новага школьнага грамадства. Грамадства, у якім голас кожнага вучня школы іграе вялікую ролю ў жыцці установы адукацыі. Гэтага шляху мы прытрымліваемся і зараз. Са стварэннем грамады вучняў у школу нумар 55 і ў 9 клас прыйшлі новыя светлыя ідэі. Ідэі, якія змогуць зрабіць кожны клас школы, кожную школу намнога лепш. Таму дзень 1 красавіка павінен успрымацца вучнямі не толькі як дзень дурня, але і як дзень курса на свабоду, курса на пабудаванне школьнай дэмакратыі і сістэмы вучнёўскага самакіравання. Са стварэннем грамады вучняў сябры нашай арганізацыі атрымалі магчымасць дамагацца выканання новых мэт і задач, усімі прапановамі рабіць аб'яднанне і школу лепш. Праведзеныя выбары вучнёўскага самакіравання ў 55-й школе паказалі, што ўсё больш вучняў падтрымліваюць ідэі суполкі. Выбары паказалі, што агітацыя, прапаганда ў грамадзе адыгрываюць вялікую ролю і маюць вялікі ўплыў на жыццё школы. Наша арганізацыя таксама працуе і над пашырэннем шэрагаў грамады. Гэты працэс павінен стаць агульнаарганізацыйным працэсам, які ахоплівае кожны райкам і гаркам суполкі. Пашырэнне шэрагаў ідзе вельмі павольна, але неўзабаве у кожным абласным горадзе Беларусі, у кожным куточку нашы радзімы будуць ведаць, што такое грамада вучняў, і будзе гучаць лозунг, які навечна жыве ў сэрцах чальцоў аб'яднання. Слава нашай грамадзе! Паважаныя сябры, дазвольце перайсці да павесткі дня трэцяга пасяджэння агульнапартыйнай рады. Першае – зацвярджэнне спіса забаўляльных мерапрыемстваў грамады вучняў. Другое – аб узнагароджванні значком 2 гады грамады вучняў. Наступных сябраў нашай арганізацыі. Кунцевіч Вікторыі, Самойленка Алены, Губанішчавай Александры, Максакова Даніла, Лізаветы Гаўрушка, Барановскага Дзяніса, Арыко Ілоны і Слесаравай Арыны. Паважаныя сябры, прашу галасаваць за павестку дня чальцоў рады Грыднева, Бабровіч і ўсё. На сённяшні дзень усё. Прашу галасаваць, хто за павестку дня, прашу падняць рукі. Адзінагалосна, дзякуй. Паважаныя сябры, дазвольце перайсці па галасаванню па пунктах. Першым пунктам у павестцы дня нашага пасяджэння стаіць спіс забаўляльных мерапрыемстваў у грамадзе вучняў. Паважаныя сябры, дазвольце мне вам агучыць гэты спіс для галасавання. Так, па пунктах пойдзем. Першае – паход у кінотэатр. Другое – візіт у
краязнаўчы музей. Трэцяе, вандроўка па Мінску. Чацвёртае, візіт на Мінскі вакзал. Пятае, віктарына паведанні геаграфіі. Шостае, віктарына паведанні гісторыі Беларусі. Сёмае, віктарына паведанні беларускай літаратуры. Восьмае, фуршэт да двухгоддзя стварэння грамады вучняў. Девятое, экскурсия по Минску. И 10-е, визит у инший город нашей Беларуси. Прошу голосовать, кто за такой спис, прошу поднять руки. Одноголосно, дякую. Паважаныя сябры, а зараз дазвольце мне перайсці да пункта сённяшняга свята. Не сённяшняга, але свята стварэння нашага аб'яднання. Тут ужо вылучаецца пункт аб узнагароджванні значком 2 гады грамады вучняў. Дазвольце мне агучыць спіс узнагароджаных. Першае, Кунцевіч Вікторія. Другое, Алена Самойленко. Третье, Александра Губанишева. Четвертое, Данил Максаков. Пятое, Елизавета Гаурушка. Шестое, Денис Барановский. Седьмое, Илона Рыкой. И восьмое, Слесарова Арына. Паважаныя сябры, і невялікая аб'ява. Калі мы будзем ужо узнагароджваць, мы рада прагаласуем за гэта рашэнне, то зробім гэта адразу. Прашу галасаваць сярод тых, хто ёсць. Прашу галасаваць, хто за дадзеную прапанову, за прыняццю дадзенага пункта ў павестцы дня. Прашу падняць рукі. Адзінагалосна, дзякую. Паважаныя сябры, дазвольце мне, так сказаць, пазваць вось сюды у цэнтру гэтай залы наступных людзей, хто ёсць сёння. Вікторія Кунцевіч, Алена Самойленко, Александра Губанишева и Денис Барановский. Калі ласка, прошу вас подвести сюды для того, как вас, так сказать, узнагародить специальным значком. Тых, кого я назвал. Узнагародить чальцов нашего объединения по рашению третьего посяджения агульнапартийной рады громады вучняў 9 класса за их уклад у развіццё нашего аб'яднання. Гэта больш памятная узнагарода, але ўсё ж таки, каб вам было больш прыемна, мы вырашылі пайсці на гэты крок. Давайте, дозвольте мне приступить до узнагароджвання. Просто на колени. Все, я пошел пока. Калі ласка, станьте у один шэраг для того, каб вас сфотографовали, кого мы, так сказать, узнагародили со значками. Калі ласка. Саня, значка не видно. Да, я значок надену. Надевай. Да, я его найду. Саша, у тебя значок не видно. Не важно. Ну, там... А ты он мне красный. Нет, не первый. Она не готова. Ой, нет. Дякую. Паважаныя сябры, присаживайтесь, калі ласка, на свои места и протянем наше посяджение. Присядьте, калі ласка. Паважаныя сябры, основная сегодняшняя повестка дня завершена. Мы проголосовали за ее. Дозвольте мне только отзначить увогуле, что 1 красавіка 2016 году стала датой стварэння не толькі грамады вучняў, але і стварэння новых ідэалаў у нашай суполцы. Это дзень стварэння новых мэт, то бок і людзі нават некаторыя рысы характару змянілі менавіта пасля таго, як мы стварылі дадзеную суполку, дадзеную арганізацыю. Именно і у гэтым накірунку, у гэтых адносінах наше аб'яднанне у святкаванні дня стварэння нашай арганізацыі. Наше аб'яднанне павінна паказаць увесь свой моц, усю сваю сілу для таго, каб наша арганізацыя стала вядомая на ўвесь раён, на ўвесь горад, на ўсю Рэспубліку Беларусь. Для таго, каб выказаць гэтае слово, сваё слово, якое мы павінны высказаць
слово, яке адлюстровує усі наші міркування, усі наші думки, усі наші мети. Дякую за увагу. Сябры, поважаныя сябры, дазвольце мне аб'явіць трэцяе пасяджэнне агульнапартыйнай рады грамады вучняў 9 класа закрытым. Дякую.